Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Гэта ўсяго толькі трэці выпуск у новым годзе, у мяне трошкі зацягнуліся зімовыя канікулы, але пакуль толькі сакавік у нас заканчваецца, і сёння я хачу падвесці вынікі другой паловы 2025 года. Апошнім часам я гэта раблю ў фармаце такога кніжнага тэга, дзялю прачытаныя ў паўгоддзі кнігі на катэгорыі, пэўныя намінацыі і ўручаю у кожнай намінацыі пэўнай кнізе ўзнагароду. У 150-м выпуску вы можете паслухаць вынікі першай паловы мінулага года, ну і цяпер я запрашаю вас нарэшце пазнаёміцца з вынікамі другой. І падбіраючы кнігі пад кожную намінацыю, я зразумела, што часам бывае даволі няпроста зрабіць так, каб у кожнай намінацыі кніга не паўтаралася, таму што калі я гартала свой спіс прачытанага за другую палову мінулага года, я сутыкнулася з тым, што адну і тую ж кнігу я хачу ўключыць адразу і ў такую намінацыю, і ў іншую намінацыю, але гэтым разам я пастаралася зрабіць так, каб кожная кніга мела сваю намінацыю, каб кнігі не паўтараліся, і паглядзім зараз, што ў мяне атрымалася. І першая намінацыя, з якой мы пачынаем, гэта галоўная намінацыя, таму што ў ёй я вызначаю найлепшую і найгоршую кнігу гэтага паўгоддзя. Пачынаем з найлепшай, і гэта кніга, пра якую вы ад мяне ўжо крыху чулі у выніках года ад КК Негош. Гэта такі вялізны, аб'ёмны раман-цаглінка Нейтана Хіла пад назвай «Wellness». Я гэтую кнігу чытала ў арыгінале, але, наколькі я бачыла, збольшага на розных мовах назву так і пакідаюць. Яна так і называецца «Wellness», і нават у рускім перакладзе яна называецца «Wellness» кірыліцай. Але ведаеце, улічваючы апошнія законы, якія ў іх там паз'яўляліся наконт бізнесаў, што больш нельга мець назвы на замежных мовах, і не проста трэба перавесці сваю назву на кірыліцу, то бок называліся вы «Wellness» па-англійску і сталі вы «Wellness» кірыліцай, а трэба менавіта перакласці. Таму я не здзіўлюся, што, можа быць, хутка гэтая кніга будзе прадавацца пад назвай «Дабрабыт». Ну, ў сэнсе, благополучие. Ну, а для мяне гэта другая кніга аўтара. Пра першую я таксама вам расказвала, мне здаецца, даволі даўно. Кніга называецца «The Nix». У рускім перакладзе яна была «Нёк». Палякі назвалі кнігу «Ніксы». І, дарэчы, па-руску ёсць і «Ніксы», і «Нёкі». Гэта жаночыя духі вады, то бок у іх ёсць і тое слова. І вось тая кніга калісьці таксама стала для мяне адной з найлепшых за год. Таму да гэтага аўтара ўжо быў такі вялізны крэдыт даверу, і ён яго зноў цалкам апраўдаў. Ну і паколькі я ўжо гаварыла пра гэтую кнігу ў выпуску, дзе мы з Сергеем абмяркоўвалі вынікі года, то тут я толькі хуценька раскажу, пра што гэты раман і за што я гэты раман, уласна, і полюбіла. Ну і хацелася б сказаць, што гэта зноў кніга на маю любімую тэму дысфункцыянальнай сям'і, але насамрэч сям'я тут не тое, каб надта дысфункцыянальная ў параўнанні з іншымі кнігамі на гэтую тэму, якія я чытала. Проста, калі вы разам з чалавекам столькі гадоў, хочаш не хочаш, а нейкія трансфармацыі, уласныя трансфармацыі або трансфармацыі адносін у вашай сям'і адбывацца ўсё ж такі будуць. У гэтай кнізе перад намі паўстаюць галоўныя героі Джек і Элізабет, якія пазнаёміліся ў 90-е, калі былі студэнтамі каледжа. Гэта была сапраўды такая прыгожая гісторыя, прасякнутая духам свабоды, мастацтва, і мы назіралі за станаўленнем гэтай пары, потым яны сталі сям'ёй, і праз нейкі час мы пераносімся на 20 гадоў наперад у іх сямейнае жыццё, ужо такое даволі працяглае, дзе яны сутыкаюцца з цяжкасцямі выхавання дзяцей, з уласнымі ўнутранымі крызісамі, ну і з рознымі такімі штукамі, з якімі людзі сутыкаюцца пасля доўгіх гадоў шлюбу. Ну і вось так на працягу кнігі мы будзем перамяшчацца ў часе туды і назад на працягу гэтых 20 гадоў. Сутыкненне суровай рэчаіснасцю адбываецца, калі Джек і Элізабет з цяжкасцю пазнаюць адно аднаго і перажываюць мноства крызісаў, ад няздзейсненых кар'ерных амбіцый да балючых дзіцячых успамінаў пра свае нешчаслівыя сем'і. І цяпер яны павінны прайсці праз гэтыя крызісы, гэтыя трансфармацыі, каб не згубіць тое каштоўнае, што ў іх ужо ёсць. Гэта уласная сям'я. І ў гэтай кнізе ёсць і заклапочанасць вечным каханнем, здароўем, дабрабытам, тым самым wellnessам, моцная апантанасць фітнесам, як вы разумееце з назвы, гэта ўсё, слова wellness там не проста так. І вось гэта была для мяне адна з найбольш цікавых частак кнігі, але наогул у гэтым рамане мноства тэмаў. Гэта выдатна напісанае даследаванне шлюбу, таго, як нашы адносіны мяняюцца з узростам, і таксама гэта даволі дасціпная сатыра на індустрыю ўсяго гэтага wellnessу, здаровага ладу жыцця.
Апошнім часам я вельмі моцна цікаўлюся гэтай тэмай, хутка планую чытаць адзін польскі нон-фікшн на гэтую тэму. У сэнсе польскі польскамоўны, а не польскі напісаны па-польску ў арыгінале. Ёсць у Польшчы цудоўнае выдавніцтво «Чарнае», якое выдае кнігі на цікавыя мне тэмы. Вось у іх акурат ёсць кніга пад назвай «Евангелие Wellness». Мяне ўжо заворожвае адна гэтая назва. Вельмі хутка збіраюся яе чытаць. І калі кніга спадабаецца, то раскажу вам пра яе, вядома. Такім чынам, «Wellness» — гэта раман пра сучасны шлюб, пра плацэба ў тым ліку, пра мастацтва, пра каханне, пра алгарытмы сацыяльных сетак. Там вельмі шмат даволі актуальных рэчаў і пра многае іншае. Вельмі раю, нездарма назвала гэты раман кнігай года, не проста паўгоддзя, гэта найлепшая кніга, якую я наогул чытала ў мінулым годзе. Ну і лагічна, за найлепшай кнігай ідзе найгоршая. І пра найгоршую кнігу вы таксама чулі даволі падрабязна. Гэта раман украінскага пісьменніка Макса Кідрука «Де немає Бога». І гэта парадаксальна, таму што насамрэч Макс адзін з маіх улюбёных украінскіх пісьменнікаў-фантастаў. Але, як вы разумееце, часам нават у добрых аўтараў здараюцца прахадныя кнігі. Але гэта нават не прахадная, гэта сапраўды даволі слабая кніга для Макса. Я ведаю, што ён умее пісаць лепш, і толькі таму пасля гэтай кнігі я не перастану чытаць яго, таму што я разумею, што ў кожнага аўтара можа здарыцца такі дрэнны дзень, калі ў яго выйдзе, такая сабе кніжка. І галоўная мая прэтэнзія да гэтай кнігі — гэта слаба прадуманая структура, таму што ўводзіны займаюць большую частку кнігі, а потым адбываецца раптоўная кульмінацыя. І развязка, якая наступае пасля, яна такая даволі кароткая, даволі хаатычная, і ты проста не паспяваеш атрымаць асалоду ад твора, таму што паводле сюжэту нас спачатку вельмі доўга знаёмяць з персанажамі, і знаёмству з кожным аўтар адводзіць проста вельмі шмат старонак. Чаго толькі вартыя тыя старонак 50, калі я не памыляюся, дзе аўтар падрабязна апісвае матч па амерыканскім футболе. І ладна, каб той матч неяк рухаў сюжэт, але не, ён рухаў толькі мае вочы, якія я падчас чытання пастаянна спыняла, каб яны не закаціліся яшчэ далей. Калі я перагортвала старонку за старонкай, а гэты чортаў матч усё ніяк не заканчваўся. Я люблю спорт, я люблю глядзець спорт, але я не асабліва люблю чытаць спорт, таму што 50 старонак чытання спорту — гэта не самае захапляльнае, што вы можаце зрабіць у свой свабодны вечар. Хаця, памятаю, былі часы, калі трансляцыі не ўсіх футбольных матчаў былі даступныя, і мы чыталі тэкставыя трансляцыі. Вось гэта было жыццё, канешне. Але радуюся, што цяпер збольшага ўсе матчы даступныя, і гэтага рабіць больш не трэба. Дык вось, прадзіраючыся праз гэтыя бясконцыя старонкі знаёмства з персанажамі, нарэшце мы бачым, як яны сядаюць у адзін самалёт і трапляюць у авіякатастрофу. Вось гэта кульмінацыйны момант, якім, па ідэі, аўтар хацеў паказаць нам вось некалькі такіх абсалютна розных персанажаў са сваімі праблемамі, са сваімі жыццёвымі гісторыямі, якія акажуцца ў адной экстрэмальнай сітуацыі. Мне гэта адразу нагадала «Жоўты пясочак» Быкова, і вось гэтая экстрэмальная сітуацыя дае нам даследаваць паводзіны людзей у крызісных умовах і адказаць на пытанне, ці ёсць нешта ўнутры чалавека, што утрымлівае ад ператварэння ў звяроў, калі яны трапляюць вось у такую экстрэмальную сітуацыю. Але, зноў жа, праблема гэтай кнігі ў тым, што аб'ём часткі знаёмства з персанажамі быў значна большы за частку, дзе мы маглі назіраць за іх уласна вось гэтымі паводзінамі ў гэтай экстрэмальнай сітуацыі. І таму, калі ты ў канцы даходзіш да гэтай часткі, яна суперкароценькая і атрымліваецца такі пшык проста. Затое мы ўсё ведаем пра персанажаў, але навошта — незразумела. Карацей, пасля таго, як я прачытала гэтую кнігу, майму абурэнню не было межаў, таму кніга ганарова займае месца ў гэтых выніках паўгоддзя з намінацыяй «Найгоршая». Ну, а калі вы хочаце яшчэ больш паслухаць, як я абураюся на тэму гэтай кнігі, то запрашаю вас у 153 выпуск падкаста. Там я гаварыла пра прачытаныя украінскія кніжкі, у тым ліку і пра гэтую. Ну а цяпер ненадоўга пераходзім ад літаратуры мастацкай да немастацкай. І першая намінацыя ў нас — гэта найлепшы нон-фікшн. І насамрэч прызнаюся, што абіраць было няпроста, таму што агулам я ў другім паўгоддзі мінулага года не так шмат чытала нон-фікшну, і усе кнігі, якія я чытала, яны былі збольшага проста добрыя. Нічога звыш, гэта кнігі, якім я стаўлю звычайна. 4, можа быць 4 з паловай балы. Але нічога такога, што мяне б сапраўды прям неверагодна моцна ўразіла, але ўсё ж такі была кніга ад аўтара, які мяне яшчэ ніколі не падводзіў, і гэта мой навуковы краш Роберт Сапольскі. І летась я прачытала яго кнігу «Determined – A Science of Life Without Free Will».
Я чытала кнігу ў арыгінале, таксама выходзіў рускі пераклад «Всё решено. Жизнь без свабоды волі». І калі я першы раз пабачыла вокладку гэтага пераклада, там, дзе вялікімі літрамі напісана «Всё решено», не ведаю, як у вас, а ў мяне ў галаве загучала песня Валянціна Стрыкала. Как говорится, if you know, you know. Ну і калі вы чытаеце па-польску, таксама ёсць польскі пераклад «Здэтэрмінаваны, як наука тлумачы брак вольнай волі». І гэтая кніга з тых, чытаючы якія ты себе адчуваеш дурнаватым, але разам з тым ты ганарышся сабой, па-першае, за тое, што ўсё ж такі гэтую кнігу чытаеш, а па-другое, што часам сёе-тое ўсё ж такі разумееш. Але плюсы Сапольскі ў тым, што ён умее апісваць усё, што толькі можна, максімальна даступнай мовай. Гэтая кніга выйшла ў 2023 годзе, і ў ёй Сапольскі абагульняе нашы, хутчэй за ўсё не нашы, а свае, веды пра тое, як функцыянуе свядомасць, пра цесную ўзаемасувязь паміж розумам і эмоцыямі і паміж стымулам і рэакцыяй, прычым як у пэўны момант, так і на працягу ўсяго жыцця. Ён разбірае ў гэтай кнізе ўсе асноўныя аргументы на карысць свабоды волі, і ўсе гэтыя аргументы ён абвяргае. І як нейрабіёлаг Сапольскі спалучае ў кнізе нейранавуку, псіхалогію, генетыку, філасофію і сцвярджае вельмі радыкальную думку пра тое, што свабоды волі не існуе. І тут я вырашыла ўспомніць, калі я наогул апошні раз чула гэтае словазлучэнне «свабода волі». І зразумела, што гэта было літаральна нядаўна, я думала на гэтую тэму. Пару месяцаў таму ў студзені я ездзіла ў Будапешт на канцэрт майго улюбёнага гурта «Архітекц», і перад адной з песень саліст гурта рыхтаваў натоўп да таго, якое месіва будзе адбывацца далей. Як бы вы разумееце, гэта метал-канцэрт, там усё гэта мошпіт, сёркал-піт, сцяна смерці і всё такое. І вось акурат да наступнай сцяны смерці ён нас жартам і рыхтаваў. Ён напісаў, што будзе адбывацца. Ён пасмяяўся, што гурт і адміністрацыя канцэртнай пляцоўкі не нясе адказнасці. І ў канцы ён жартам дадаў «You have free will, I will pray for you». І вось тое самае загадкавае free will. Сапраўды, вось у той момант кожны наведнік канцэрта меў свабоду волі кінуцца туды ў самы эпіцэнтр падзей або проста адысці ў бок. Але ці ўсё так проста насамрэч? Паводле Сапольскі, усе нашы рашэнні – гэта вынік спалучэння генетыкі, працы мозгу, нашага досведу і асяроддзя. Мы не выбіраем, якімі быць і як думаць, а значыць, строга кажучы, атрымліваецца, што мы не маглі паступіць так ці інакш у той ці іншай сітуацыі. То бок кожнае наша дзеянне – гэта фінальны пункт доўгага ланцужка прычын. Ну і зразумела, што калі ты робіш такія гучныя заявы, яны патрабуюць гучных абгрунтаванняў, і, безумоўна, Сапольскі іх дае. Ён сцвярджае, што мозг прымае рашэнне раней за чалавека. Праводзіліся эксперыменты, якія паказалі, што актыўнасць мозгу ўзнікае яшчэ да таго, як мы ўсведамляем рашэнне. Мозг наш ужо пачаў дзейнічаць раней. Свядомасць проста даганяе працэс і стварае такое адчуванне, што менавіта я прыняў гэтае рашэнне. То бок, калі вам падаецца, што гэта вы вырашылі, гэта ілюзія. Вельмі пераканаўчая, але ўсё ж такі ілюзія. І такім чынам усё залежыць ад біялогіі. Таму што на нашы паводзіны могуць уплываць гармоны, гены, структура мозгу, нават нейкія дробныя рэчы, напрыклад, як вы сёння паелі, які ў вас узровень цукру, ці адчувалі вы нейкі стрэс, вось гэта ўсё можа змяніць наша рашэнне. Ну і таксама, зразумела, вялікую ролю грае наша мінулае. Выхаванне, культура, у якім асяроддзі мы выраслі, наша адукацыя, безумоўна, нашы нейкія дзіцячыя траўмы, а таксама многае іншае, гэта фарміруе чалавека, уласна, да таго, як ён прыняў рашэнне. І вось пра ўсё гэта Сапольскі піша вельмі жывой мовай, часта з гумарам. Я думаю, што калі вы ўжо чыталі нейкія кнігі Сапольскія або слухалі яго лекцыі, то вы можете сабе ўявіць стыль таго, як піша гэты чалавек. Але пры гэтым ён не апускаецца да хіханькі-хаханькі, ён будуе строгую аргументацыю і паступова вядзе чытача да галоўнай высновы, што ўсё, што мы робім, гэта вынік прычын, на якія мы абсалютна не маем уплыву. І каб гэта паказаць, ён нібыта размотвае кожнае чалавечае рашэнне назад у часе. Сапольскі сцвярджае, што мы заўсёды дзейнічаем так, як нас прывялі да гэтага ўсе папярэднія умовы. Вось тут у кнізе пачынаюцца самыя моцныя і самыя часам правакацыйныя разважанні, таму што мы пераходзім да наступстваў гэтай ідэі. То бок, калі мы прымаем, што сапраўды свабоды волі няма, то як глядзець на такія рэчы, як віна, адказнасць, пакаранне. То бок, калі няма свабоды волі, значыць, у пэўным сэнсе ніхто не вінаваты, таму што злачынства – гэта вынік абставін, як ураган, як нейкая хвароба, вы
магчыма, і не можаце несці адказнасць за тое, што вы здзейснілі некае злачынства, гэта ваш гены, ваше выхаванне і гэтак далей. І як пакараць чалавека за злачынства, калі яго да гэтага прывялі гены, асяроддзе, адукацыя, штосьці там яшчэ, але толькі не свабода волі. І тут Сапольскі прапануе радыкальны, але лагічны, зразумела, з яго пункту гледжання падыход. Калі чалавек здзяйсняе злачынства, гэта не дрэнны выбар у маральным сэнсе, а вынік яго біялогіі і жыццёвых абставін. І гэта не значыць, што цяпер грамадства павінна нічога не рабіць. Небяспечных людзей, зразумела, трэба ізаляваць, але матывацыяй ізаляцыі гэтай павінна быць не помста і не ты сам вінаваты ў тым, што ты нарабіў, а абарона іншых людзей і, калі магчыма, лячэнне і рэабілітацыя. То бок пакаранне павінна быць накіравана на абарону людзей ад нейкай там верагоднай уяўнай будучай шкоды, а не на помсту ў адносінах да злачынца, які ўласна штосьці здзейсніў. І тут Сапольскі ператвараецца проста ў вялікага гуманіста, і фактычна ён кажа, што чым больш мы разумеем, наколькі людзі не кантралююць сябе ў глыбокім сэнсе, тым менш у нас падстаў для асуджэння. І такім чынам у нас больш падстаў для спагады. Ён сцвярджае, што адмова ад веры ў свабоду волі можа зрабіць грамадства больш мяккім і справядлівым. І хоць я прачытала кнігу гэтую яшчэ летась, але вось літаральна некалькі дзён таму я зноў вярнулася да думак пра гэтую кнігу. Я раскажу пра сітуацыю, якая ў мяне адбылася. У мяне ёсць сябар, у якога ёсць сабака. І калі вы падпісаны на мой інстаграм, то даволі часта гэтага сабаку вы можете бачыць у мяне ў сторыс, таму што калі сябар з'язджае недзе па справах ці ў нейкія камандзіроўкі, ён пакідае свайго сабаку мне. І вось нядаўна ён так з'ехаў на даволі працяглы час, сабака зноў застаўся са мной, і кожную раніцу мы гулялі з сабакам перад працай. Зразумела, не толькі перад працай мы гулялі яшчэ і вечарам, і часам яшчэ і днём, але сітуацыя адбылася менавіта раніцай, і я ведаю, як гэты сабака любіць залазіць у нейкія далёкія і самыя змрочныя чупырнікі, таму на прагулку з гэтым сабакам я заўжды нацягваю нейкія свае старыя красоўкі, у якіх на правым наску ўжо ёсць дзірачка, і наогул як бы яны выглядаюць, ну так ужо, мякка кажучы, дрэннавата. Але я іх не выкідаю вось акуратна такія выпадкі, калі мне там, не веду, па лесе давядзецца цёгацца, па нейкім брудзе ці яшчэ кудысьці. Ну і вось раніцай мы звычайна гулялі з сабакам, потым вярталіся дадому, я мыла сабаку лапы, карміла, пераапраналася і ішла на працу. І вось аднойчы, пасля ўсіх гэтых дзеянняў, я выйшла на прыпынак, каб ехаць на працу, і зразумела, што на аўтамаце я не дастала з шафы іншы абутак, у якім хаджу ў нармальны час, а пайшла ў тым, які ўжо стаяў у калідоры, вось у гэтым дзіравым, не самым чыстым абутку. І ўжо было пазнавата вяртацца дадому, я б спазнілася на працу. Таму я проста пайшла далей у гэтых красоўках. І ў мяне тады яшчэ акурат былі светлыя шкарпэткі, таму дзірка вельмі ярка свяцілася белымі шкарпэткамі. І вось гэтая сітуацыя, яна зноў прымусіла мяне думаць наконт таго, што сапраўды да людзей часам трэба быць больш спагадлівымі, таму што, магчыма, у чалавека была прычына так выглядаць ці зрабіць тое, што ён зрабіў. Таму што ў той момант абуць вось гэтыя дзіравыя красоўкі не было маёй свабоднай волі ці нейкім свядомым выбарам. Бо я не ведаю, проста я люблю апранацца як бомж, выглядаць як бомж, калі іду на працу. Гэта было абсалютна аўтаматычным дзеяннем, таму што я спяшалася на працу і думала зусім пра іншыя рэчы. Зразумела, што гэта не такая радыкальная сітуацыя прыняцця рашэння як нейкае злачынства, але менавіта таму я раю вам пачытаць гэтую кнігу, каб разабрацца ў тэме глыбей. І хоць гэта толькі ўскосна там звязана з тэмай кнігі, але насамрэч апошнім часам я вучуся сапраўды больш спагадліва ставіцца да людзей, калі, не ведаю, бачу на вуліцы нейкага неверагодна брудна апранутага чалавека, ад якога смярдзіць, я не пачынаю яго асуджаць захадзя. Я заўжды думаю пра тое, што хутчэй за ўсё у яго былі прычыны для таго, каб так выглядаць. Зразумела, зноў жа паўтаруся, гэта не датычыць нейкіх страшных рэчаў, накшталт забойстваў, нейкіх іншых злачынстваў. Ну і падсумоўваючы, галоўны тэзіс гэтай кнігі ў тым, што свабоды волі не існуе, паколькі ўсё, што хто-небудзь, уключаючы мяне і вас, мы не выключэнне, усё, што хто-небудзь думае, адчувае, робіць, гэта ўсё механістычна вызначаецца шматмернымі абумоўленымі эвалюцыяй навакольным асяроддзем, біялагічнымі, псіхалагічнымі і сацыякультурнымі прычыннымі фактарамі. Разам з тым Сапольскі разумее, што гэта вельмі такая радыкальная думка, нам вельмі цяжка прыняць, што мы не аўтары свайго жыцця, не аўтары сваіх учынкаў. Таму ў кнізе шмат прыкладаў, шмат жартаў нейкіх жыццёвых сітуацый, якія паступова падводзяць да гэтай думкі і робяць яе менш шокавай. Але разам з тым Сапольскі прызнае, што яму не ўдалося да канца прааналізаваць усе наступствы гэтага адкрыцця для жыцця.
Бо сапраўды вельмі дзіўна думаць пра тое, што мы не можам ні вінаваціць таго, хто робіць нам шкоду, ні дзякаваць таму, хто нам дапамагае. Таму што, ў прынцыпе, людзі-то і дапамагаць могуць не таму, што яны такія харошенькія і вось ім так хочацца, а гэта ўсё не паводле ўласнага жадання адбываецца. І тут у гэты момант сапраўды вельмі моцна ўзрываецца мозг, ёсць пра што падумаць, і тым цікавей будзе гэтую кнігу перачытаць і абмеркаваць з сябрамі, якія таксама калі-небудзь разважалі над гэтым пытаннем. Ну а цяпер нас чакае найгоршы нон-фікшн, дакладней яго адсутнасць, таму што ажно найгоршай нон-фікшн кнігі ў другім паўгоддзі не было. Бо ўсё ж такі для мяне найгоршая гэта кніга, якой я паставіла менш за 3 балы, а такіх кніг у другім паўгоддзі не было. Была кніга на 3, то бок яна такая, хутчэй нейтральная, але з гэтай кнігай мы з вамі сустрэнемся пазней у іншай намінацыі. Далей у мінулых выпусках з вынікамі года я гаварыла пра вокладкі, але я ўсё ж такі вырашыла гэтую намінацыю выкінуць, таму што ў падкасці цяжкавата апісаць візуал, таму мы працягваем выключна пра тэкставую частку кнігі. І далей у нас намінацыя «Самая смешная кніга года», і ёй становіцца раман, пра які вы ўжо чулі ад мяне ў 159-м выпуску падкаста. Цэлы асобны выпуск «Какая Гош» быў прысвечаны раману Эндзі Уіра «Марсіянін», яго беларускаму перакладу, які выйшаў у выдавецтве Гутенберг. Але так склалася, што гэтую кнігу я чытала тройчы на розных мовах. І, дарэчы, зараз будзе невялічкі спойлер да новага выпуска падкаста, які будзе не наступны, а праз адзін. Бо нейкі час таму я ў падкасце агучыла думку наконт таго, што мне вельмі б хацелася зрабіць нейкую такую асобную рубрыку ў падкасце пра кніжныя экранізацыі. І вось нарэшце я саспела да гэтай рубрыкі. Рубрыка будзе называцца «Кніга лепш», менавіта так у канцы з пытальнай інтанацыяй. І кожны выпуск з гэтай рубрыкі будзе прысвечаны адной канкрэтнай кнізе і яе экраннаму увасабленню. Я буду трошкі разбіраць сюжэты экранізацыі, сюжэты самой кнігі, глядзець, што рэжысёры выразалі, што пакінулі, што замянілі, і наколькі гэта наогул было абгрунтавана, зразумела, выключна на мой дылетанцкі погляд, чалавека, які ўсё ж такі лепш разбіраецца ў літаратуры, чым у кінематографе, але і да таго, каб разбірацца ў кінематографе, таксама імкнецца. Ну і ў канцы выпуска буду даваць свой вердыкт, дык ўсё ж такі кніга лепш ці кніга горш. А можа і кніга і фільм па-свойму добрыя. Знойдуцца і такія прыклады. Але чаму я загаварыла раптам пра гэтую рубрыку ў сувязі з Эндзі Уірам? Не таму, што першы выпуск будзе прысвечаны «Марсіяніну», таму што яго экранізацыю мы таксама крыху абмеркавалі ў тым выпуску «Какая Гош», а рэч у тым, што Эндзі Уір напісаў яшчэ адну кнігу, насамрэч гэта ўжо 3-я яго кніга, якая называецца «Project Hail Mary». І гэтая кніга стала хітом, у яе з'явілася экранізацыя. Акурат цяпер яна ідзе ў кінатэатрах, экранізацыя даволі гучная, усе абмяркоўваюць, усе глядзяць. Я ўжо паглядзела яе літаральна учора, таму маю што вам сказаць. Пакуль у мяне свежыя ўражанні і пра кнігу, і пра фільм, я вырашыла, што самы час запусціць гэтую новую рубрыку. Таму з Эндзі Уірам мы яшчэ сустрэнемся праз выпуск. Абавязкова падрабязна пагаворам. І, дарэчы, вы бачылі, што расійскія лакалізатары назвалі экранізацыю праект «Канец света». Проста нічога святога ў гэтых людзей. Які нафіг канец света? Ну і калі вяртацца да «Марсіяніна» і намінацыі «Самая смешная кніга другой паловы 25-го года», магу сказаць, што нават чытаючы кнігу 3-й раз, я смяялася ўсё так жа, як у першы. І гэта, мне здаецца, выдатны камплімент гэтай кнізе. І гэты раман стаў добрым узорам таго, якой ўсё ж такі гаючай сілай валодаюць смех і гумар, асабліва для чалавека, які знаходзіцца ў крызіснай сітуацыі. Калі ты застаўся адзін на Марсе, і будзеш занадта сур'ёзны, то можна, у прынцыпе, трохі ад'ехаць кукухай. Таму галоўнага героя гэтага рамана Марка Уотні ратуе выдатнае пачуццё гумару. Ну і нагадаю, што больш падрабязныя мае оды і дыфірамбы гэтай кнізе вас чакаюць у 159-м выпуску падкаста. Ну а цяпер на кантрасце пераходзім да самай нуднай кнігі. І ёй аказваецца «Слон» Сашы Філіпенка. Насамрэч, «Слон» мусіў быць у намінацыі «Найгоршая кніга», але тады б гэтая намінацыя аказалася пустой. Таму я вырашыла ўсё ж такі перанесці гэтую кнігу сюды, ў гэтую намінацыю, бо мне ўсё роўна абавязкова хацелася вам пра яе расказаць. Кнігу я чытала па-руску ў арыгінале, і гэтая кніга для мяне аказалася менавіта нуднай. Не брыдкай, не страшнай, не агіднай, не непрыемнай, як гэтую кнігу апісваюць людзі і іншыя чытачы. Менавіта нуднай.
Таму што гэтая кніга гэта чыста Катрынка з адной мелодыі, якая ўсё нудзіць, як стары дзед. І, дарэчы, я паглядзела, што на Goodreads з кніг Філіпенкі больш нізкі рэйтынг мае толькі кніга «Замыслы» 3,53, але, у прынцыпе, яе той кнігай цяжка назваць, гэта такі сабе зборнік замалёвак. Але вось з нармальных кніг паўнавартасных «Слон» мае рэйтынг 3,56. Хаця там, у прынцыпе, усяго 208 адзнак, таму гэта не асабліва рэпрэзентатыўная выбарка, але тым не менш. Думаю, што калі вы не чыталі гэтую кнігу, то, магчыма, вы знаёмыя з сюжэтам, магчыма, вы чулі ці чыталі інтэрв'ю Сашы Філіпенка, які сказаў, што гэтай кнігай ён хацеў адвесці чытача ў пекла. Спойлер, я сапраўды пабывала ў пекле, але хіба не ў тым, у якое мяне хацеў адправіць Саша Філіпенка. Сюжэт гэтай кнігі просты. У кватэры адной сям'і нечакана з'яўляецца слон. А таксама ў кватэрах многіх іншых сем'яў з'яўляецца слон, шмат сланоў па ўсім горадзе, нармальныя, звычайныя такія вялікія сланы. І сюжэт закручваецца ў найлепшых традыцыях філасофіі, а можа так і трэба. То бок, як бы слон ёсць, а што з гэтым рабіць мы не ведаем, заплюшчым вочы, будзем рабіць выгляд, што нічога не адбываецца. І моя першая прэтэнзія да кнігі, тут першая не паводле значнасці, гэта проста пералік. Прэтэнзія заключаецца ў тым, што кніга зноў вельмі расейская. У творы не называецца краіна ці горад, у якім адбываюцца падзеі, але, ніякай беларускай атмасферай там і не пахне. Зразумела, што пісьменнік не абавязаны пісаць пра тую краіну, у якой ён нарадзіўся. Ён можа пісаць пра любую краіну, якая яму падабаецца, і ад гэтага ён не перастае быць пісьменнікам сваёй краіны. Але, я думаю, што вы разумееце, дзіўна, калі беларускі пісьменнік так шмат пастаянна піша пра Расею. Как говорится, вы не понимаете, это другое. Другая, нават не прэтэнзія, я б назвала гэта заўвагай, бо гэта як бы не мінус кнігі, гэта просто такі факт аб'ектыўнай рэчаіснасці. Філіпенка робіць выгляд, што піша сур'ёзныя інтэлектуальныя кнігі. Але насамрэч усе ідэі ў яго кнігах звычайна ляжаць на паверхні. Не трэба нават прыносіць грыдлёўку, можна проста вось пазногцікам акуратненька гэты слой зямелькі скалупнуць. І чаму я кажу, што гэта не мінус наогул, таму што такія кнігі патрэбныя. Яны патрэбныя для больш простых людзей, каб і яны нешта разумелі ў сітуацыі. Але ўсё ж такі я выношу гэта як за ўвагу, таму што ўсё роўна часта кнігі Філіпенкі пазіцыянуюцца як даволі арыгінальныя і інтэлектуальныя. І тут мы набліжаемся да наступнай прэтэнзіі, чаму, уласна, гэтая кніга ў намінацыі названай нуднай, таму што Філіпенка бярэ ідыёму «слон у пакоі», якая значыць такую вось нейкую відавочную, вострую праблему або пытанне, якія як бы так ігнаруюцца, замоўчваюцца людзьмі. То бок, гэта нейкая сітуацыя, калі відавочна ёсць нешта непрыемнае, але пра гэта ніхто не хоча гаварыць, і ўсе робяць выгляд, што гэтага слана ў пакоі няма. Наколькі я ведаю, гэта наогул ідыёма з англамоўных краінаў «Elephant in the Room». Тут як бы штучна прыдуманы гэты аналаг слана ў пакоі, і вось гэтую ідыёму Філіпенка бярэ як сюжэтаўтваральную для сваёй кнігі. Але мне, насамрэч, яшчэ прыгадваецца байка Крылова з выразам «А слана-то я і не прымеціл», якая таксама мае значэнне чагосьці вялікага, відавочнага, што засталося незаўважаным, але тут хіба няма значэння нейкага свядомага замоўчвання, як у выпадку са сланом у пакоі. Але гэта так, это выключна мае нейкія разважанні на тэму. Вяртаемся да кнігі. Вось гэтую ідэю слана ў пакоі аўтар эксплуатуе ўсю кнігу. Ён паўтарае адно і тое ж рознымі словамі. А часам нават аднымі і тымі ж словамі. «Купі слана, а ты вазьмі і купі слана» — это вось такая дакучлівая дзіцячая дражнілка. І пад канец, калі вам ужо становіцца моташна ад гэтых паўтораў, Філіпенка дадае такога трэш-кантэнту, каб вам рэальна стала моташна, каб вы сапраўды званітавалі. Не буду спойлерыць вам сюжэт, можа раптам хтосьці з вас ўсё ж такі смела захоча гэта прачытаць, але вось вы, прынамсі я адчувала сябе коцікам, якога носікам вось так тык-тык-тык, прычым нават не ва ўласную лужыну, не я гэтую лужыну як коцік рабіла, гэта нейкая чужая лужына, у якую чамусьці мяне вось так тык-тык-тык носікам і паўтараюць мне гэта 500 разоў, як быццам бы я з першага не адчула, чым гэтая лужына пахне. І вось гэта той момант, калі трэш у кнігу уводзіцца проста дзеля трэшу, а не дзеля нейкага сацыяльнага выказвання. Мне, шчыра кажучы, вось ад гэтай трэшовай канцоўкі не было брыдка, таму што той, хто ў дзяцінстве зачытваўся кнігамі з аранжавай серыі «Контркультура», таго кніжыцамі Філіпенкі не напалохаць. Таму я мужна дапакутавала да канца кнігі, на шчасце гэта заняло ў мяне ўсяго адзін дзень, і пайшла памыць сабе рукі, вочы, што там яшчэ. Магчыма,
гэтая кніга просто напісана не для нас, не для тых, хто ў эміграцыі, для тых, хто з'ехаў, бо не захацеў мірыцца са сланамі ў пакоі, не для тых, хто не з'ехаў, але знаходзіцца ва ўнутранай эміграцыі. Магчыма, гэтая кніга для тых людзей, каму вось такія рэчы вось толькі падобнымі тоўстымі метафорамі трэба даносіць. Таму я просто буду лічыць, што я не мэтавая аўдыторыя канкрэтна гэтай кнігі Філіпенка. Цяпер нам зноў патрэбны кантраст, таму наступная намінацыя – гэта самая светлая кніга. І тут зноў будзе твор, пра які я ўжо паспела вам расказаць. Гэта быў выпуск нумар 156. Ну а кніга – гэта дзіцячы раман «Бегі і жыві». Я чытала яе ў рускім перакладзе. Кнігу напісала нідэрландская пісьменніца Элс Бертон. І калі вы памятаеце, што я расказвала пра гэтую кнігу, то, магчыма, вы здзівіцеся, што яна менавіта ў такой светлай намінацыі. Таму што кніга, хутчэй, часткова змрочная, яна пра змаганне з уласнымі дэманамі, калі ты падлетак і яшчэ не надта ўмееш рабіць гэта неяк экалагічна. І таму ты вырашаеш кінуць вялізны выклік свайму юнаму целу прабегчы марафон. Я тут у амаль 33 пакутаю і псіхалагічна змагаюся з тым, што ў верасні мне давядзецца бегчы марафон. Ну, як давядзецца, як быццам бы гэта не мой свядомы выбар. Але, дарэчы, цяпер я задумваюся пра тое, што марафон, што мяне прывяло, якія падзеі ў маім жыцці, якія траўмы мяне прывялі да таго, што я вырашыла прабегчы марафон. Таму што нармальны здаровы чалавек, я б ніколі ў свядомым розуме, паводле ўласнага жадання, вось гэтага самай свабоды волі, я б ніколі ў жыцці да такое не вырашылася. Таму трэба пакапацца ў сваім мінулым і зразумець, якія траўмы мяне да гэтага прывялі. Насамрэч жартую, але нават нягледзячы на такія змрочныя тэмы, дзе ёсць і праблема сталення, і спробы навучыцца мірыцца са стратамі, кніга ўсё ж такі мае ў сабе святло, вось той самы агеньчык у канцы тунелю. Бо мне здаецца, што збольшага ўсё ж такі людзей не трэба тыкаць носам у балота, маўляў, паглядзі, якое цудоўнае балота, і мы ўсе там, вось як у рамане «Слон». Людзям ўсё ж такі трэба даваць невялічкі пробліск надзеі, нават калі мы насамрэч рэальна знаходзімся ў тым самым балоце. Ну а больш падрабязна пра кнігу «Бегі і жыві» у 156 выпуску падкаста. Мы так мала пагаварылі пра светлае, але цяпер мы пагаворым пра самую змрочную кнігу. Шчыра кажучы, яна таксама падбіралася з нацяжкай, абы катэгорыя гэтая не засталася пустой, каб трошкі вам ўсё ж такі пра нешта расказаць, хоць пра нейкую кнігу. Я трохі нацягвала саву на глобус, але тым не менш. Няхай у гэтай намінацыі будзе кніга на вельмі няпростую тэму. І тут я падумала, калі ўжо я буду чытаць простыя кнігі? Пытанне абсалютна рытарычнае. Кніга называецца «Lean, Fall, Stand» Джона Макгрэгара. У рускім перакладзе яна выходзіла пад назвай «Спаткнуцца, упасть, падняцца». Польскі ці ўкраінскі пераклад я не бачыла. І калі я вам тут раней расказвала пра кнігу Макса Кідрука, дзе людзі выжываюць пасля авіякатастрофы, то тут кніга пачынаецца акурат з трагедыі, але больш цікавая акурат тая частка, якая ідзе за ёй. Гэта звычайнае жыццё пасля катастрофы. Ну, звычайнае, у двукосці не зусім звычайнае. Бо тут все ж такі ёсць невялікія нюансы, пра якія мы акурат пагаворым. Перад намі група навукоўцаў, якія праводзяць даследаванні ў Антарктыдзе. Сярод іх ёсць Роберт Райт, якога называюць проста Док, і разам з калегамі ён трапляе ў жорсткую снежную буру. Яны губляюць арыентацыю, сувязь з базай знікае, і вось гэта даволі напружаная такая нават трылерная частка кнігі. Але, як я ўжо сказала, яна не самая цікавая і нават не самая важная, таму яна пралетае даволі хутка. Роберта ратуюць, і падаецца, што найгоршае акурат засталося дзесьці там. Вось усё, што магло страшнага адбыцца, адбылося, ён выжыў, аднак ён пераносіць інсульт, і гэта прыводзіць да афазіі. Афазія – гэта парушэнне маўлення. І вось тут раман рэзка змяняе свой фокус. І з гэтага моманту гісторыя становіцца такой унутранай, звязанай з перажываннямі пасля трагедыі. Аўтар вельмі дакладна нам паказвае, як выглядае жыццё чалавека, які раптам губляе здольнасць гаварыць і нармальна выказваць думкі. Роберт разумее значна больш, чым ён можа сказаць, але словы распадаюцца, фразы абрываюцца, нават простая размова для яго становіцца неверагодна цяжкай працай. І чытач пачынае паступова адчуваць гэты разрыў паміж яго думкамі і маўленнем. Ну і таксама другі важны персанаж гэтай кнігі – гэта яго жонка Анна. І перспектыва вось гэтай гераіні, яна адыгрывае ў рамане вялікую ролю, таму што яе вачыма мы бачым іншы бок гэтага выпрабавання. Док праходзіць праз свае ўнутраныя выпрабаванні, ну а яго жонка становіцца сядзелкай, і яе жыццё пачынае круціцца вакол патрэб мужа.
І тут раман закранае вельмі складаную тэму. Як змяняецца адносіны, калі адзін чалавек губляе незалежнасць, а другі бярэ на сябе адказнасць. І гэта вельмі ціхая унутраная драма, без гучных слоў, без скандалу. Аўтар піша кароткімі, часам вельмі абарванымі сказамі. Ён выкарыстоўвае паўторы, пропускі. Ён нібыта сапраўды імітуе работу мозгу чалавека, які з цяжкасцю складае словы ў сказы. І ў выніку атрымліваецца, што гэта раман не столькі пра Антарктыду ці катастрофу, таму што гэта адбылося ў пачатку, гэта нам даецца ў анатацыі, гэта як бы не спойлер, гэта факт, які адбыўся. Але далей гэта збольшага раман пра крохкасць чалавека і пра тое, як шмат у нашым жыцці залежыць ад мовы і адмаўлення. І калі мова знікае, застаецца нешта такое базавае, гэта сувязь, гэта клопат, прысутнасць побач. І гэта кніга пра тое, як людзі спрабуюць зразумець адно аднаго, калі словы не працуе, калі ў іх няма такога інструмента, як мова. Ну і таксама цікавая тэма, якая закранаецца ў гэтым рамане, гэта адказнасць без выбару. Калісьці я вам расказвала даўно пра кнігу Таяры Джонс, якая называецца American Marriage, амерыканскі шлюб. Гэта гісторыя пра пару, якая ажанілася. Яны не так шмат часу правялі разам, здаецца, яны год былі разам, вырашылі ажаніцца яшчэ нейкі гэты рамантычны перыяд, і пасля гэтага муж трапляе ў турму. І што далей рабіць жонцы, ці чакаць яго, ці не чакаць, асабліва улічваючы, што, ў прынцыпе, да турмы яны не так шмат часу правялі разам. Зразумела, што яны не чужыя людзі, але год гэта не так і шмат, каб моцна прывязацца да чалавека. І у гэтым рамане таксама разглядаецца вельмі шмат такіх цікавых маральных пытанняў, ці кінуць гэтага чалавека, ці застацца з ім, ці мусіш ты заставацца з гэтым чалавекам. Так жа і тут. Што мусіш рабіць ты, калі чалавек, з якім ты пражыў там пэўную частку твайго жыцця, твой каханы чалавек, твой партнёр па жыцці, становіцца інвалідам? Ці мусіш ты браць на сябе адказнасць за ягонае жыццё? І ці маральна правільна зрабіць выбар пакінуць гэтага чалавека, таму што ты не выбірала гэтага чалавека, ты выбірала таго здаровага чалавека, які хадзіў сваімі нагамі, які ўмеў размаўляць. А цяпер замест гэтага, як быццам бы чужы, гэта ўсё яшчэ твой чалавек той самы, але ён ужо і не той чалавек. І, магчыма, у плане нейкіх літаратурных якасцяў гэта не самая выбітная кніга, але я вельмі добра уяўляю, як гэтую кнігу можна цудоўна абмяркоўваць у кніжным клубе. Ёсць вельмі вялікі пласт пытанняў, якія можна на абмеркаванні гэтай кнігі ўзняць. Але разам з тым, паўтаруся, што гэта была намінацыя самая змрочная кніга, чытаць яе часам было даволі няпроста. Не збаўляем градус змрочнасці, і наступная намінацыя гэта кніга, ад якой хацелася плакаць. І ў гэты час, апошнія 4 гады, такой кнігай можа стаць літаральна любая кніга, якая расказвае пра падзеі апошняга часу. І летась для мяне такой стаў слоўнік вайны Астапа Слявінскага ў беларускім перакладзе Ірыны Герасімовіч. Кніга выйшла ў межах праекта 33 кнігі для іншай Беларусі, і на сённяшні дзень яе можна знайсці таксама па-ўкраінску, па-нямецку, па-грузінску, па-польску, па-чэшску, па-румынску, па-японску і на іншых мовах. І гэтая кніга, згодна з назвай, сапраўды пабудаваная ў фармаце слоўніка. Гэта слоўнік, дзе на кожную літару ёсць пэўнае слова, і да кожнага слова пададзеныя сапраўдныя жыццёвыя аповеды і маналогі, якія аўтар збіраў у першыя месяцы вайны недалёка ад львоўскага вакзала і ў іншых месцах, дзе людзі дзяліліся сваімі перажываннямі, думкамі і страхамі. Спачатку аўтар публікаваў пачутыя гісторыі на сваёй старонцы ў Фейсбуку, а потым гэта стала кнігай, якая да таго ж яшчэ і перакладзеная ўжо на многія мовы. Кожны гэты так званы слоўнікавы артыкул – гэта такая кароткая гісторыя якога-небудзь украінца, прычым гэта можа быць або штосьці зусім кароткае, там некалькі сказаў, можа быць штосьці на палову старонкі, усё вельмі лаканічна, сканцэнтравана, эмацыйна. І ў гэтай кнізе, чаму яна называецца слоўнік, таму што Слявінскі даследуе, як вайна мяняе значэнне слоў і як яна мяняе наогул словы самі па сабе, таму што некаторыя прывычныя звычайныя словы, якія дагэтуль не мелі нейкай пэўнай афарбоўкі, неважна, нейтральнай ці, наадварот, нейкай пазітыўнай ці, можа быць, негатыўнай афарбоўкі, яны становяцца, гэтыя словы, нейкія больш вострыя, іншыя, наадварот, менш вострыя. Значэнні некаторых слоў раптоўна становяцца важнымі, хаця раней гэта было ўсяго толькі слова. Я прывяду вам некалькі прыкладаў. У мяне тут, каб вы разумелі, кніжка проста, я нават не змагла перапісаць гэтыя цытаты, буду зачытваць наўпрост з кніжкі, таму што ўсё ў мяне проста абклеена стыкерамі. Вось тут я вам трошкі АСМР, гэта я шабуршу стыкерамі, якія тырчаць.
Напрыклад, пачынаецца гэтая кніга такімі радкамі. А потым нам яшчэ давядзецца адбудоўваць мову, каб свечка перастала быць акопнаю, каб птушка зноў увабралася ў пер'е, каб кветкі перасталі плявацца агнём, каб падвал зноў зрабіўся жытлом салодкага варэння і бульбы вусатай, каб цяпло зрабілася цёплым, не патухаючы цеплікам, як нашым дзядам аддавала цяплушкай. І вось ужо літаральна гэта першыя радкі, гэта можна сказаць такі ўступ да кніжкі, яшчэ не гэтыя слоўнікавыя артыкулы. Вось гэтая частка пра тое, каб падвал зноў зрабіўся жытлом салодкага варэння і бульбы вусатай, у мяне вобразы ў галаве пачалі з'яўляцца. Я пачала ўяўляць вось усе гэтыя здымкі, якія мы бачым у навінах, і проста уся фатаграфічная частка гэтай вайны ў мяне праміргнула перад вачыма. Я ўбачыла літаральна усе фота гэтых знішчаных дамоў, жыхары якіх былі вымушаны хавацца ў падвалах. І сапраўды падвал стаў месцам, якое ратуе табе жыццё, замест таго, каб быць месцам, у якое ты прыходзіш, каб, не ведаю, з палічкі сабраць чарговы слоік варэння, якое табе закатала бабуля. Гэта вельмі страшна, і немагчыма чытаць гэтую кнігу, не ўяўляючы. Гэта такое асэнсаванне. Мы трошкі сёння гаварылі ўжо ў гэтым выпуску пра мову, пра тое, наколькі мова і маўленне гэта важна для людзей, для іх камунікацыі, калі я вам расказвала пра кнігу, дзе навуковец атрымаў такую праблему, як афазія, такое парушэнне. І мова тут, гэта, здаецца, словы, якія былі бяспечнымі, яны раптам перастаюць быць бяспечнымі. І гэта вельмі страшна. На літару Г тут, напрыклад, артыкул, які называецца «Гісторыі ад Вікі з Марыуполя», яна піша наступнае. Дакладней, гаворыць, гэта хутчэй за ўсё быў маналог. Вы ж пісьменнік, так? Вам прасцей, бо вы, калі пішаце, не бачыце таго, каму расказваеце. А я, калі на мяне глядзяць, пачынаю так сябе шкадаваць, што ўсе словы губляюцца. Або наадварот думаю, можа, я так мала перажыла і смешна, што выстаўляю на паказ свае гісторыі. Я ж не ведаю, праз што прайшоў той іншы чалавек, а ён, магчыма, думае гэтаксама. Сядзім і маўчым абое. А насамрэч перажылі так шмат, што на сотню людзей хапіла б. І гэта таксама такая знаёмая гісторыя, што чалавек нават у нейкіх пакутах і перажываннях прыніжае ўзровень сваіх пакутаў. Яму падаецца, што неяк няёмка расказваць пра ўсе гэтыя рэчы, таму што магчыма, што чалавек, якому ты пра гэта расказваеш, ён перажыў больш страшныя рэчы, але потым ты пачынаеш думаць пра тое, што у сэнсе больш страшныя рэчы. Тут такая сітуацыя, што няма ніякай градацыі больш страшна ці менш страшна, калі людзі жывуць на вайне. То бок, тое, што ты бачыў больш памерлых людзей, больш зруйнаваных дамоў, не робіць тваю драму меншай, і не варта прыніжаць сваю драму, свае праблемы, свае пакуты і трагедыі, проста таму, што ты, можа быць, менш бачыў, але ад гэтага ты не менш перажыў. Карацей, гэта вельмі, вельмі страшна, што людзям даводзіцца думаць пра такія рэчы. Не ўсе гісторыі нейкія такія 100% змрочныя, ёсць у гэтай кнізе гісторыі і з такім налётам гумару, і зноў жа, як мы ўжо сёння ў гэтым выпуску абмяркоўвалі, што гумар — гэта тое, што дапамагае выжыць у экстрэмальнай сітуацыі проста для таго, каб захаваць свой маральны спакой, сваё маральнае здароўе. І зразумела, што нават на вайне людзі могуць жартаваць пра нейкія рэчы, якія падаюцца вельмі страшнымі. І наступны артыкул пад назвай «Душ» ад Александра з Бучы гучыць так. Падчас шквальных абстрэлаў прымаць душ не раю. Губляецца ўвесь смак гэтай працэдуры. Пастаянна назаляе думка. Калі зараз накрыюць, так і застануся ахвярай вайны з намыленым голым азадкам. І таксама, калі працягваць тэму гумару, мне неаднаразова трапляліся ў інстаграме такія рылсы, дзе людзі, якія вярнуліся з вайны інвалідамі, украінскія салдаты, яны жартуюць на гэтую тэму. У іх даволі шмат гумару такога каламбурнага кшталту, калі яны жартуюць пра адсутнасці, напрыклад, сваіх канечнасцяў. І вось акурат артыкул пад назвай «Нага», Віктар Сумы Львоў, ён акурат пра адзін з гэтых вельмі папулярных жартаў. У нас кажуць, адна нага тут, другая там. Вось гэта пра мяне. Калі мяне перавезлі сюды пасля ранення, дактары сказалі, мы тваю нагу ўратавалі. Вось яна, ёсць, уратавалі. Але хадзіць ёй нармальна ўжо ніколі не змагу. І баліць яна, пакуль што нічога не дапамагае. Асколак у костцы. Я гэтай нагой нібы заўжды буду ў вайне. Можа, лепш адразу падрэзалі? Смяецца.
І сапраўды, вось я вельмі часта бачу гэты жарт пра тое, што адна нага тут, другая там, ад людзей акурат з інваліднасцю. І добра, што яны могуць захоўваць вось гэтае пачуццё гумару, што вельмі важна для іх у такой сітуацыі. Ну і калі працягваць тэму таго, што словы змяняюць свае значэнні ў такія часы, вось вы наогул асэнсоўваеце, як шмат лексікі, якой мы карыстаемся ў паўсядзённым жыцці, звязаная з нейкай вайсковай тэмай. У нас і любоўны фронт, і нас там чакае наперадзе вялікі фронт работы, і гэтак далей. Мы вельмі шмат выкарыстоўваем у паўсядзённым жыцці лексікі, якая для людзей на вайне цяпер гэта не проста нейкія метафары. Гэта абсалютная рэальнасць. І вось акурат артыкул табу ад Сашко з Кіева пра некаторыя такія словы. Я калісьці так лёгка казаў бамбезна, калі штосьці вельмі падабалася. Бомба-ракета, калі штосьці было вельмі крутым. Бамбіць, калі штосьці дужа моцна злавала. Калі я штосьці прапусціў, праслухаў, казаў я ў танку. Цяпер не змагу. Словы табу. Ну, як вы бачыце, я тут літаральна кожны артыкул магу зачытваць, таму што гэта сапраўды вельмі моцна кранаюць гэтыя рэчы, але вось зачытаю вам апошні, які называецца «Тэтрыс» ад Ганны з Кіева. І ў прынцыпе, я падумала, што ў нейкай ступені гэтае слова важнае і для беларусаў апошнім часам. Зараз патлумачу чаму. Цёмны цягнік поўны светлых надзей. Толькі дзесяткі цьмяных экранаў. Усе чытаюць навіны. Зрэдку шэптам перамаўляюцца. Укладваюць дзяцей, гладзяць чужых катоў. Усе свае. У дзяцінстве мы гулялі ў тэтрыс, каб цяпер змагчы размясціць 9 чалавек і 3 жывёлін у адным купе. І прачытаўшы гэта, я падумала, што, атрымліваецца, тады беларусы гулялі ў дзяцінстве тэтрыс, каб навучыцца размяшчаць, напрыклад, 17 чалавек у камеры, якая разлічана толькі на 2. Таму, мне здаецца, кожная нацыя можа скласці свой слоўнік, слоўнік вайны або слоўнік рэвалюцыі, слоўнік якой-небудзь важнай падзеі, але ў любым выпадку такія кнігі патрэбныя, каб зноў і зноў нагадваць, што вайна гэта не штосьці далёкае, гэта штосьці, што знаходзіцца зусім побач і закранае такіх жа людзей, як і мы. Ну, а цяпер вяртаемся да чагосьці светлага і прыемнага, але таксама з нюансам. Наступная намінацыя – гэта самая атмасферная кніга. І тут я трошкі чыцер, таму што ў яе трапляе раман, які я чытала не ўпершыню. Я перачытвала гэтую кнігу ў арыгінале. Першы раз я прачытала «Лета ночы» Дэна Сіманса па-руску некалькі гадоў таму. І вось летась я перачытала гэтую кнігу па-англійску. Я спецыяльна перачытвала летам, каб адчуць атмасферу яшчэ больш. Я тады была ў Будапешце, дзе зусім цёпла, горача, і можна было адчуць усю гэтую задушлівую атмасферу. І цяпер, у сувязі з тым, што вось літаральна нядаўна Дэн Сіманс памёр, пра гэтую кнігу мне думаецца неяк з яшчэ такой большай цеплынёй. Падзеі гэтага рамана адбываюцца ў 60-е гады ў гарадку Элм-Хейвен у штаце Ілінойс. Там 5 12-гадовых хлопцаў правялі апошні школьны дзень, і цяпер яны чакаюць, зразумела, лета, якое, вядома ж, будзе поўнага прыгод, але яркае сонца, доўгія цёплыя дні, забавы, вось гэта ўсё хутка мяняецца на нешта цёмнае і нязвыклае. Яны сутыкаюцца з незвычайнымі часам даволі дзіўнымі падзеямі, якія пачынаюць пераследаваць іх у старой школе Old Central. Хлопцы выпадкова адкрываюць пагрозу, якая хаваецца глыбока ў калідорах старой школы. Кожны з герояў праходзіць праз свае асабістыя выпрабаванні, сутыкаецца з уласнымі трывогамі і цемрай. І атмасфера ў леце ночы – гэта адзін з ключавых элементаў, які ўласна робіць гэтую кнігу асаблівай. Я б нават тут вельмі гучна заявіла, што атмасфера ў гэтай кнізе – гэта таксама адзін з персанажаў, таксама герой гэтай кнігі. Таму што Сіманс настолькі жыва, настолькі дэтальна апісвае асяроддзе ад палёў, ад сонечнага святла да начных зорак, што ты сапраўды адчуваеш сябе ў гэтым гарадку. Не ўпэўнена, што я б хацела перажыць усе тыя прыгоды, якія перажылі персанажы гэтай кнігі, спойлер, не ўсе выжылі. Але так спакойна пачытаць гэтую кнігу, разумеючы, што ты ў любы момант можаш вярнуцца ў сваю адносна спакойную рэчаіснасць, вось гэта было прыемна.
Сіманс апісвае дробныя дэталі, пахі травы, шум ветру, залітыя сонцам сцены, цёмныя калідоры школы. Настолькі ярка, што гэта сапраўды ўсё ажывае ў тваёй свядомасці. І гэта не проста нейкі там сюжэтны фон, умоўна, такая кардонная плоская карцінка. Гэта сапраўды жывы арганізм, які змяняе настрой, які прымушае сэрца так нармальна тахкаць у грудзях і робіць страх, які ты адчуваеш, калі чытаеш гэтую кнігу, перажываеш за герояў, робіць гэты страх яшчэ больш рэальным. Гэта кніга пра сяброўства, пра смеласць, пра сутыкненне з цемрай, якая часам прабіраецца нават у самыя светлыя моманты. Кніга вучыць глядзець на звычайнае з увагай і адчуваць, што таямніца можа хавацца за кожным кутом. Гэта твор, дзе сюжэт і атмасфера працуюць разам, каб зрабіць чытанне прыемным і амаль імерсіўным досведам. Ну а далей будзе намінацыя з такой трошкі правакацыяй і зноў будзе кніга, якую я чытала не першы раз. І гэтым разам у намінацыю «Самая кардонная кніга» трапляе Іван Меліш з трэцяй кнігай палескай хронікі пад назвай «Завее снежань». Хаця падазраю, што нават асаблівай правакацыі не атрымаецца, таму што збольшага людзі, наколькі я ведаю, прыблізна аднолькавага меркавання пра гэтае заканчэнне трылогіі. І сапраўды апошняя частка палескай хронікі Івана Меліжа звычайна крытыкуецца чытачамі і літаратуразнаўцамі як кардонная або проста слабая ў параўнанні з першымі кнігамі. Бо, па-першае, яна сапраўды зусім невялічкага аб'ёму, калі параўноўваць першай і другой кнігамі. Калі раней у іншых тамах аўтар вельмі дэталёва паказваў нам жыццё палешукоў з іх цяжкасцямі, радасцямі, апісаннямі традыцый, то ў гэтай кнізе мы такога не бачым. Многія падзеі там проста пераказваюцца вельмі хутка, нібыта гэта нейкае рэзюмэ. І гэта сапраўды стварае ўражанне такой кардоннасці, бо свет нібы становіцца плоскім і менш жывым. Плюс вядома, што над гэтай кнігай Меліш працаваў часы, калі беларускія творы часта падпадалі пад уздзеянне сацрэалізму, і відавочна, наколькі апошні том выдзяляецца, наколькі ён быў нацэлены на паказ сацыяльнага прагрэсу, калектывізацыі і ідэалаў новага жыцця. І часам аўтар ставіў мэты вось гэтага паказу вышэй за мастацкія, і таму аповед падаецца нейкім такім вельмі схематычным. Ну і ў выніку апошні том палескай хронікі стаў кнігай, у якой нейкая літаратурная глыбіня, псіхалагічная дэталізацыя, якія былі ўласцівыя першым кнігам, яны перасталі быць важнымі і проста падпарадкоўваюцца такому наратыву ідэалагічнаму. Ну а калі вы хочаце паслухаць больш падрабязна пра палескую хроніку, то мы яе разбіралі ў межах КК Нягош у выпуску з госцем, з Уладзімірам. Гэта быў выпуск 152, назву якога я дагэтуль дужа люблю. Ён называецца «Палескія флэшбэкі», таму, калі ласка, запрашаю вас паслухаць яшчэ і гэты выпуск. Ну а далей мы пагаворым пра кнігі адносна чаканняў ад іх. І першая намінацыя – гэта кніга, у якой чаканне і рэальнасць разышліся ў добры бок. Гэтая ж кніга зімой у выпуску з вынікамі года ад КК Нягош у мяне трапіла ў намінацыю «Адкрыццё год». Рэч у тым, што я чакала ад гэтай кнігі абсалютна нудны, складаны аповед, і нічога добрага дакладна ад яе я не чакала, а атрымала хоць і складаны, але ўсё ж такі вельмі прыгожы і інтэлектуальна насычаны тэкст. І гэта ўсё пра ненасытнасць Станіслава Віткевіча, якая выйшла ў выдавецтве Янушкевіч у перакладзе Алены Пятровіч. І летась акурат за гэты пераклад Алена атрымала прэмію Шэрмана за найлепшы пераклад. І гэтая кніга сапраўды інтэлектуальна насычаная, яна патрабуе ўвагі. Вы не зможаце яе прачытаць вось так з лёту за пару вечароў. Яна складаная па структуры, у ёй вельмі шмат такіх філасофскіх алюзій, нейкіх культурных адсылак, гульняў са словамі. І мала таго, што Алена бліскуча гэта перадае, гэта сапраўды вельмі прыгожа, вельмі жыва, вельмі глыбока. І з гэтай кнігай сапраўды трэба папрацаваць. І не факт наогул, што я хаця б палову адсылак з гэтай кнігі змагла расчытаць. Ну а паслухаць, як мы хвалім гэтую кнігу ў КК Нягош можна якраз у 161 выпуску з вынікамі мінулага года. Ну а цяпер пра разыходжанне чакання і рэальнасці ў дрэнны бок. І зноў на гэтую кнігу я вам ужо скардзілася ў выніках года. Гэта кніга Аманды Мантел «Іч за мną. Język sekciarskiego фанатызму». Здаецца, у 161 выпуску я паскардзілася даволі падрабязна, што я чакала кнігу пра
сапраўды мову, як заяўлялася ў назве, мова фанатызму сектаў. Мне хацелася даведацца пра тое, якімі словамі карыстаюцца сектанты для таго, каб завабліваць новых людзей у свае шэрагі. Тым больш, што аўтарка, яна філолаг, яна займаецца гэтым прафесійна, даследуе. І я чакала менавіта мовазнаўчага даследавання. Але, на жаль, у рэальнасці атрымалася збольшага, перапісаная умоўна Вікіпедыя, дзе расказвалася пра самі секты, пры тым, што я цікаўлюся гэтай тэмай, я і так глыбока ў курсе гэтых сектаў. Я ведаю іх гісторыі, я слухала падкасты на гэтыя тэмы, глядзела нейкія відэа на Ютубе. То бок мне інфармацыя фактычная пра самі секты не асабліва была патрэбна. Зразумела, што для людзей, якія не ў тэме, можна было крыху гэта акрэсліць, расказаць гісторыю секты, каб далей падвесці да тэмы пра мову уласна сектаў. Але не, тут як бы палова кнігі наогул была прысвечана не сектам, а такім, назовем гэта, культавым рэчам умоўна. Незразумела, секта гэта ці не секта, многае з гэтага было звязанае з тэмай таго самага wellness-у, які мы таксама ўжо сёння абмяркоўвалі. Карцей, трошкі атрымалася нейкая каша і мешаніна, я была вельмі моцна расчараваная. Калі б гэтая кніга задумвалася, падавалася як кніга пра секты, то для гэтага гэта абсолютно нармальная кніга на такую тэму. Окей, я б, магчыма, паставіла ёй 4 з 5, і гэта было б нядрэнна. Але паколькі кніжка ўсё ж такі пазіцыянавалася як кніга пра мову, то тут яна зусім не апраўдала тых надзей, і давялося мне трошкі знізіць сваю адзнаку, але, вядома, я не паставіла ніжэй за 3, таму што яна нядрэнная сама па сабе, проста яна трошкі не пра тое, пра што я чакала. І запрашаю, калі вам хочацца яшчэ больш падрабязна пра гэтую кнігу праслухаць, 161 выпуск, там я скардзілася на гэтую кнігу яшчэ больш. А цяпер трошкі звернем увагу не на канкрэтныя кнігі, а на аўтараў. І наступная намінацыя – гэта аўтар «Адкрыццё». І тут мы зноў успамінаем пра Станіслава Віткевіча, бо рэч у тым, што пра яго самога, пра асобу гэтага чалавека я даведалася даволі даўно, некалькі гадоў таму, з аднаго польскага падкаста. Проста цэлы падкаст быў прысвечаны яго асобе, і тады яго біяграфія мне падалася неверагодна цікавай. Мне падалося, што гэта такі чалавек, па біяграфіі якога можна пісаць кнігі, можна здымаць кіно, гэта неверагодна цікавы лёс чалавека. І вось цяпер, калі я нарэшце пазнаёмілася з яго кнігай, я адкрыла аўтара яшчэ і з боку яго творчасці, і цяпер вобраз вось гэтага чалавека, гэтай жывой рэальнай асобы у мяне спалучыўся з вобразам творцы, і склаўся такі вялікі суцэльны пазл, і дакладна я вырашыла, што яшчэ нешта пачытаю з яго твораў, таму што гэта вельмі незвычайны чалавек з вельмі нестандартнай творчасцю. А ў намінацыю «Аўтар больш ніколі» у мяне гэтым разам не трапіў ніхто, бо нават аўтарам, чые кнігі мне не спадабаліся, я ўсё ж такі дам яшчэ адзін шанец. Макскі друг, зразумела, будзе чытацца і далей, нягледзячы на гэтую адну дрэнную кнігу. Таксама ад аўтаркі Аманда Мантэл, чыю кнігу пра мову сектаў я таксама згадвала сёння. У яе з'явілася некалькі цікавых мне кніг на цікавыя мне тэмы, я таксама яшчэ звярну ўвагу, бо я разумею, што чалавек разбіраецца ў тэме, проста яшчэ каб назвы яе кніг супадалі з тым, пра што яна ў гэтых кнігах піша. Плюс я пачала слухаць яе падкаст, які называецца «Sounds like a cult». Там яна акурат са сваёй сяброўкай разбірае розныя з'явы нашага сучаснага жыцця на прадмет таго, ці з'яўляецца гэта культам, ці гэта секта, ці можа быць гэта проста, не ведаю, фанацкая тусоўка. Умоўна, фанаты Тейлор Свіфт. Яны сектанты, ці гэта проста такая культурная з'ява. Яна даволі цікава разглядае нейкія сучасныя поп-культурныя з'явы. І вось падкаст, ён пра што заяўлены, пра тое яны і расказваюць. Таму падкаст я слухаю з задавальненнем, і мне, ў прынцыпе, ўсё даволі падабаецца. Каб яшчэ і кніжкі былі такія ж. Спадзяюся, што ў наступных яе кніжках усё будзе нашмат лепш. І засталося ў нас 2 такія пункцікі, ўжо не зусім намінацыі. Першы пункцік – гэта кніга, якую ты ў найбліжэйшы час вельмі моцна чакаеш. Мне здаецца, у мяне ўжо даўно няма такога, што я нейкую канкрэтную кнігу вельмі моцна чакаю, і з таго моманту, як я стала перакладчыцай, хутчэй я чакаю свае пераклады, вось выхаду сваіх перакладаў. Я акурат сёння скончыла асноўную працу над перакладам
рамана 451 па Фарэнгейту Рэя Брэдбері. Мне яшчэ засталася праца па рэдактуры гэтага тэксту, але як бы асноўная праца зробленая, і цяпер, у прынцыпе, я магу чакаць выдання гэтай кнігі. А нейкіх іншых кніг я, можа быць, чакаю кнігу Рэбекі Кван. Яна ўжо анансавала яшчэ адзін раман, зусім нядаўна выходзіў Катабазіс. Вось будзе зараз новая кніжка Тайпа Історій, калі я не памыляюся, она называецца так. Ну, у прынцыпе, трошкі Кван уже стала для мяне такім аўтарам, якога я аўтаматычна чакаю. Ну а так, збольшага, мне здаецца, больш нічога я і не чакаю. Такое вось сумнае жыццё. Мне і так таго, што ўжо выйшла, вельмі шмат трэба прачытаць, і я нічога не паспяваю. Дык яшчэ і чакаць, што выйдзе ў будучыні, каб проста трывожыцца наконт таго, што ты дакладна ніколі ў жыцці не паспееш прачытаць гэта ўсё. Лепш я буду вось жыць з тым, што ёсць, спакойна ставіцца да таго, што ну окей, усіх кніжак на свеце нам не прачытаць, але мы прынамсі паспрабуем. Ну і далей кніга, якую ты чытаеш у гэты момант, і кніга, якую ты будзеш чытаць наступнай. У гэты момант я чытаю капенгагенскую трылогію дацкай пісьменніцы і паэткі Тове Дітлефсэн. Я прачытала ўжо трошкі больш за палову, і мне пакуль што вельмі падабаецца. Я чытаю яе па-польску, знайшла выданне ў польскай бібліятэцы. Мне даўно раілі гэтую кнігу з пасылам, што яна, хутчэй за ўсё, павінна мне спадабацца, і пакуль што не падманулі, ўсё так і ёсць. Ну і вы ведаеце, што я ніколі не чытаю адну кнігу, я чытаю адразу некалькі кніг, і неяк гэтым разам так супала, што мне трапілі ў рукі дзве кнігі аднаго і таго ж выдавецтва. Я вельмі люблю польскае выдавецтва, якое называецца «Чарнае». У іх цудоўныя выходзяць кнігі як нон-фікшн, так і мастацкай літаратуры. І вось акурат капенгагенская трылогія Тове Дітлефсэн выйшла ў іх у серыі іх перакладаў. Ну а кніжка, якую я чытаю ў рэпартажным жанры, гэта кніжка, якая называецца «Надпрыродзонае следства в справе духов». Яе аўтар Уилл Стор. І гэта кніга, якая расказвае гісторыю журналіста. Уласна, Уилл Стор — гэта журналіст, які паехаў у Філадельфію, бо адзін з часопісаў заказаў яму напісаць артыкул пра чалавека, які займаецца тым, што ён ловіць духу. Вось уяўляеце, усе гэтыя фанатыкі, пра якіх потым здымаюць амерыканскія перадачы, як яны ездзяць па розных гарадах амерыканскіх і ловяць духу. Я думаю, што вы ведаеце самых вядомых людзей, якія працавалі на гэтай ніве, назовем гэта так. Гэта Эд і Лоррэйн Уоррены, пра якіх зняты знакаміты фільм, які вось я глядзела ў рускім перакладзе «Закляцце», іх некалькі частак. І гэта нібыта сапраўдная гісторыя Эда і Лоррэйна Уоррену. Вось гэта тыя людзі, якія ездзілі да людзей, якім падавалася, што ў іх у доме нейкія палтэргейсты, што ў іх там трэба экзарцызм праводзіць з іх дзецьмі. І вось гэта кніга, якая расказвае гісторыю журналіста, які паехаў разам з такім лаўцом духаў, і першапачаткова гэта мусіў быць адзін артыкул, але ён так уцягнуўся ў гэтую гісторыю, што пачаў ездзіць проста і некалькі гадоў прысвяціў таму, каб напісаць гэтую кнігу. Я пакуль толькі пачала, але таксама я люблю гэтую тэму, не ў тым сэнсе, што я веру ў духаў, а ў тым ж сэнсе, што я вельмі люблю, калі развейваюцца ўсе гэтыя гісторыі пра духаў. Таму я спадзяюся, што тут не адбудзецца стакгольмскага сіндрому, і што ў выніку гэты журналіст са скептыка не ператворыцца ў таго, хто таксама будзе ездзіць па ўсім свеце ці па Амерыцы і лавіць гэтых духаў. Ну а наконт таго, якую кнігу я буду чытаць далей, я пакуль што не ведаю, я яшчэ пра гэта не думала, бо я і так чытаю дзве кнігі адначасова, мне пра іх не забыць, вось таму пра нейкія наступныя планы ў галаве маёй думак няма. Такія атрымаліся вынікі года. Я бачу, што гэты падкаст ужо трошкі больш за гадзіну. Я спадзяюся, што вам было цікава. Я сёння пагаварыла і пра кнігі, якія мне спадабаліся, і пра кнігі, якія мяне расчаравалі, раззлавалі або проста прымусілі сумаваць. Ну і нагадаю, што вас чакае ў наступных выпусках. Наступны выпуск будзе прысвечаны літнавінам. Класічна, заканчваецца месяц, і я вам расказваю, што ж цікавага адбылося ў літаратурным свеце ў Беларусі за яе межамі за гэты месяц. Далей, як я ўжо анансавала, мы з вамі пагаворым пра раман Энді Уіра «Project Hail Mary» і пра яго экранізацыю. Ну а таксама, як вы памятаеце, калі не памятаеце, то ў вас яшчэ ёсць час падрыхтавацца, мы чытаем да чарговай сходкі «Кахання Гош». Першыя два тамы «Сільварэрум» Крысціны Сабаляўскайце. Наступныя два тамы мы таксама потым будзем абмяркоўваць, таму калі вы ўжо прачыталі два, у прынцыпе, не спыняйцеся, можаце чытаць далей. Але першы выпуск будзе прысвечаны
першым 2 тамам. Ну а далей, як звычайна, працягваю расказваць пра тое, што чытаю, што ўжо паспела прачытаць за гэты час. За апошні час яшчэ трохі кніг цікавых з мінулага года ў мяне засталося, пра якія я не паспела расказаць у выніках года, бо яны як такія пад нейкія намінацыі не траплялі, але ўсё роўна сярод іх ёсць нейкія цікавыя назвы, пра якія мне б хацелася пагаварыць. Ну а на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы!